Вітаю вас, гэта карані праблемаў. У Беларусі мала значных падзеяў, але многія разумеюць, нешта вісіць у паветры. Але што будзе ў Беларусі? Мала хто можа адказаць, але сёння ў нас у студыі асоба, якая бачыць стратэгічную карцінку. Вітаю Зянона Станіславовича Пазняка. Добрый день. Нас цікавіць, што будзе ў Беларусі. А гэта ў многім залежыць ад гэтых перамоваў па ўкраіне. Пуцін жа ж не збіраецца спыняцца з агрэсіяй. Тым не менш вы бачыце два сцэнары. Першы гэта тое, што будзе кампраміс шляхам тэрытарыяльных саступак Украіны. Варыянт, які не вельмі, напэўна, цешыць большасць украінцаў. Другі, што будзе эскалацыя, што Трамп дапаможа Украіне ў вайсковым сэнсе і пачнецца. Вось гэта першы варыянт, які вы найбольш імаверным лічыце, варыянт кампрамісу. Што это для Беларусі? Таму што мала бачна, вот, што тут можа быць добрага, што это вот стагнацыя, канчатковая анексія. Вось Зянон Станіславович, патлумачце, калі ласка. Тут адбываецца такая сітуацыя, што як і трэба было чакаць, расейцы не ідуць на мір, Пуціну ён не патрэбны. І не толькі таму, што ён як быў у лепшым становішчы, а таму, што яго задача не канчаць вайну, а знішчыць Украіну. Вот это некаторыя не зусім разумеюць. І Трамп намякае аб тым, што ён гатовы увесці другасныя санкцыі супраць Расіі. На Індыю і Кітай, якія закупляюць нафту расійскую. Не толькі, і на Еўразвяз, таму што тут жа справа ідзе пра газ, пра уран і пра нафту. Вот. Таму гэта справа дастаткова сур'ёзная, тым больш Трамп абяцае да 500%. Вот. Я думаю, што калі справа стане рубам, то ён на гэта пойдзе. Вот. Таму што гэта поўны абвал Расіі будзе. Ужо нафта пайшла на низ, ну вот сёння, здаецца, 52 долары. Это для Расіі. Для Расіі мяжа это 40. Ужо праблема. Ну, это ўжо праблема, яны ўжо мільярды трацяць. Але ізноў жа не трэба думаць, што гэта ўсё і вырашыць. Расія можа выцерпець і гэта. І галечу. І галечу. Ну, тым больш яны людзі прывычныя. Была бы водка, а водка будет всегда. І ахвошае ваяваць, на жаль, ёсць, хапае. Вот. Таму не трэба мець ілюзію, што гэта ўсё вырашыць. Вот. І тады сітуацыя будзе, ну, вот той можа быць трэці варыянт, калі проста будзе працягвацца вось гэтая сітуацыя, будзе ўсё стаяць на мёртвай кропцы, будзе агульнае такое знясільванне. Вот. І гэта невыгадна і Амерыцы. Ось. І што датычыць вот другого варыянта, Эскалацыя. Зянон Станіславович, даруйце, калі ласка, я вось датычна другого варыянта, мы падрыхтавалі сюжэт, аўтарскі пункт гледжання, так, датычна этого другого варыянта. Тут жа ж такая сітуацыя, калі будзе эскалацыя, напрыклад, Трамп дапамагае па поўнай праграме Украіне. І Пуцін спрабуе скарыстаць беларускі плацдарм, можа быць сітуацыя, ну, самая небяспечная для нас у нашай найноўшай гісторыі. Калі ЗША тэарэтычна махнуць рукой на мірныя перамовы па ўкраіне, вайна зацягнецца на нявызначаны тэрмін. У лепшым выпадку наш рэгіён чакае паўза, замарозка, цягам якой крамлёўская машына залатае дзюры і рана ці позна папрэ далей. Несумненна, і з беларускага плацдарму. Але абмяркоўваецца тэндэнцыя, што нахабныя дзеянні Расіі падчас перамоваў з Белым домам закранулі гонар Дональда Трампа і ўзлавалі яго. У такім разе працэсы могуць развярнуцца па-іншаму. Я лічу, што палітыка Трампа прывядзе да спынення вайны.
І тут так зразумела, што Пуцін можа гуляць з Трампам, але Трамп не той чалавек, які будзе дазваляць, каб з ім гулялі, каб яго развадзілі. Звярніце ўвагу, што антыукраінскіх галасоў у ЗША гучыць усё менш. Камандуючы НАТО ў Еўропе хваліць украінскае войска за нечакана высокую баяздольнасць. Шэф спецслужбаў прызнае, што украінцы гатовыя ваяваць нават голымі рукамі. Хрысціянскі пастар заташэння Трампа прапановвае надаць Украіне 1000 танкаў, 300 знішчальнікаў і не толькі. Пры гэтым у тэорыі краіны захаду маюць спосабы, каб хутка паставіць Пуціна на месца. Дзейснай мерай магло б стаць, да прыкладу, блакаванне для расійскіх караблёў паўночнага марскога шляху ў Балтыйскім моры і Басфорскага праліву. Шляхі для Крамля ў сусветны акіян былі б істотна перакрытыя з надзвычай кепскімі наступствамі для эканомікі. А гэта прывядзе да таго, што Пуцін пачне перамовы. Больш за тое, я лічу, што калі б Злучаныя Штаты зрабілі гэта вельмі радыкальным чынам, яны б дамагліся таго, што Пуцін аддаў бы тэрыторыю, які ён сёння захапіў. Сітуацыя ж для Беларусі сёння такая, што нават пазітыўныя дзеянні ЗША нясуць для нашых людзей рызыкі. Замест таго, каб вяртаць у краіне акупаваныя тэрыторыі, у Крамлі, падобна, збіраюцца захапіць яшчэ больш, у тым ліку, каб узмацніць перамоўныя пазіцыі. І тут расейцам патрэбны беларускі плацдарм, які знаходзіцца пад іхным вайсковым кантролем. Есть некоторые направления, которые не совсем зависят, наверное, от деятельности и президента нашей страны, и от руководства, и членов Совета Безопасности, потому что есть факторы, которые стоят, скажем так, над нами. Абстаятельства над нами, пра якія кажа ключавы пракрамлёўскі генерал у Беларусі, гэта паўторны наступ з Беларусі, уцягванне ў вайну лукашэнкаўскага войска ў якасці гарматнага мяса, ці ракетныя ўдары з Беларусі і, дай бог, каб не ядравай зброяй. Сітуацыя можа стаць небяспечнай. Беларусам варта рыхтавацца да будь-якіх сцэнароў. Я думаю, што да гэтага не дойдзе, бо Амерыцы это не патрэбна. На гэта Трамп не пойдзе. І вся сітуацыя ў тым, што Амерыка не можа улезці ў вялікую вайну. Таму што вытворчасць, прамысловасць, усё, што павінна быць у Штатах, яна ў другім месцы. У другой сусветнай вайне Амерыка працавала ў 3 змены, дзень і ноч. Навучыліся выпускаць танкі, зброю, ішлі вялікія караваны у Расію, у Мурманск, і нямецкія субмарыны 30% тых караванаў тапілі. Каб не Амерыка, то сумняваюся, што другую вайну можна было б выйграць. Так вот, усё было в Амерыцы, а цяпер нічога няма. Цяпер, калі ўзнікне сур'ёзная сітуацыя, ну, то Амерыка проста на гліняных нагах. Ну што казаць, нават тэлефоны, вось гэтыя айфоны робяцца ў Кітаі. 36 трыльёнаў долараў. 25% ВУП. Гэта вельмі сітуацыя небяспечная, і яе трэба вырашаць. Я гэта ведаў даўно і, шчыра кажучы, вельмі непакоіла гэта ўсё, таму што я разумеў, што можа быць, што павінен жа паявіцца нейкі чалавек, нейкі выхад, дзякуй Богу, вот з'явіўся. З'явіўся чалавек, які можа браць на сябе адказнасць. І якога ўвесь свет бэсціць сёння. Да, таму што ён робіць кансерватыўную рэвалюцыю. І ў рэвалюцыі трэба ісці як танку. Не можна скакаць праз пропасць 2 скачкамі. Вот. І ў гэтым сэнсе ён робіць все правільна, але гэта не пойдзе без ахвяр, таму што это даволі все-таки сітуацыя небяспечная, і павышэнне цэн будзе, пагаршэнне жыцця, все это будзе. Для этого павінна грамадства быць гатовае. У тым ліку нашае. Наша звязана з другой сітуацыяй. Яна звязана з сітуацыяй санкцый і расійскай вайны. Вот з гэтым яна звязана. Таму што практычна, калі пачалі расейцы вайну супроць Украіны, то Еўропа
Ну, яна, як кажуць, на словах там прымае розныя заявы, што яны заклапочаны, што яны там о правах чалавека думаюць. Але рэальна палітыка такая, што Беларусь штурхаюць у пашчу Расіі. І у выніку ўсё наша грамадства апыняцца, ўжо апынулася ў сферы ўплыву Расіі. Гэта для нас нацыянальная смерць. Наадварот трэба было Беларусь адцягваць яе ў еўрапейскія адносіны, адцягваць яе да дэмакратыі. Ну, конечно, гэта дыктатар, гэта нягоднік, ён падавіў, но это вайна, ёсць дыпламатыя, ёсць элементарныя рэчы. Трэба яго цягнуць ад Пуціна. Это трэба рабіць было. Но для этого трэба мець палітычную галаву, а не бюрократычную. І вось яны стварылі такую сітуацыю. Яны проста трацяць хорошую краіну, хорошую дзяржаву і трацяць вельмі выгадную для Еўропы тэрыторыю. Бо Беларусь, расейцы это цудоўна разумеюць. Цудоўна, за это ідзе барацьба. Это вельмі важны стратэгічны плацдарм. Калі расейцы будуць там, яны ўжо там, фактычна, тут толькі дэталі, то яны валодаюць стратэгічнай сітуацыяй і на Польшчу, і на Літву, і на Латвію, на Эстонію. І на Кіев паўторна. І на Кіев, так, это все, это вельмі важны стратэгічны плацдарм. І вот расейцы гэта разумелі ўвесь час. Вот калі паглядзіш савецкую палітыку, вот як яна, чаму тут, якія кантынгенты войск былі, чаму ядзерная зброя, чаму варварскае было выпампоўванне нафты з беларускіх тэрыторый, усё, то яны это заўсёды разумелі. І ім тут трэба толькі плацдарм. Што нас можа ўратаваць, Зянон Станіславович? Вы сказалі, што мы на мяжы нацыянальнай смерці знаходзімся. Ёсць варыянт? Мы не находзімся на мяжы нацыянальнай смерці. Я маю на ўвазе, што калі пасляваеннае уладкаванне будзе такое, што Расія застанецца, і Беларусь будзе ўключана ў сферу Расіі, а будзе ж гандаль, вот пра гэта мы яшчэ пагаворым. Вот, то тады, конечно, для нас будзе вельмі дрэнна. А пакуль што такого няма. Такого няма, па-першае, Расія слабая. Потым яна слабая ментальна, яна слабая духоўна, у яе няма ідэй, якія маглі б уплываць на беларусаў. Яны не разумеюць беларусаў. Яны беларусаў раўняюць на свой расійскі капэл. А беларусы зусім другія людзі. Это еўрапейцы. Это не імперскі народ. Вот у чым справа. Несумненна. Яны это не разумеюць. Не атрымаецца ім задушыць гэты народ, таму што ён ужо гістарычна вышэй за іх. Не будзе нацыянальнай смерці. Культурна ён вышэй за расейцаў. Ён гістарычна вышэйшы. Яго ментальнасць, яго адносіны, яго рэакцыі на ўсё. І от, калі ласка, пачалі вайну супроць Украіны, напалі. Беларусы амаль на 100% ніякай вайны не хочуць. Вот наш народ вот сваёй стыхійнай, сваёй ментальнасцю, ён трымае гэта ўсё. І для украінцаў гэта вельмі важна. Вот таму няма паўночнага фронту. І калі будзе, хутчэй за ўсё варыянт будзе такі, што будуць нейкім чынам дамаўляцца аб міры, магчыма, спрацуюць гэтыя другасныя санкцыі. Но гэты варыянт больш верагодны, таму што ў ім зацікаўлены Амерыка. Размовы будуць паміж 3 суб'ектамі, это ўжо зразумела. Это Расія, Украіна і Амерыка. Вот. Вельмі важна, каб перамовы аб міру былі ў Беларусі. А ў прынцыпе, гэты можа быць зацікаўлены Пуцін, ён ж, так сказаць, сябры з Лукашенко. І Лукашенко зацікаўлена. Гэта ідэя з языка І не злазіць. гэтым павінна быць зацікаўлена Украіна, бо для Украіны вельмі важна, каб Беларусь фігурыравала як суб'ект. Вельмі важна, у Беларусі не павінна быць расейскага войска. Пытанне аб міры, Беларусь стратэгічная тэрыторыя. Павінна гэта ўключыць, так як некалі Зеленскі сказаў, што мяжа павінна ісці па ўсходняй мяжы Беларусі і Украіны. Гэта важна, калі перамовы адбываюцца ў Мінску, ў Беларусі. Это значыць, што Беларусь суб'ект, яна ў цэнтры ўвагі. Гэта істотна. І тады лягчэй ставіць пытанне пра тое, што я кажу. Вот. Аб тым, што не павінна быць чужога войска на тэрыторыі Беларусі. Яна павінна быць
дэмілітарызавана. Вось. А цяпер мы маем расійскія базы, яшчэ заключылі пагадненне ў канцы мінулого года, што яшчэ будуць там базы рабіць. Вось. Ну і сама сітуацыя такая. Вот. Таму это вельмі важны аспект. Это павінна адна з умоваў міру быць. Што калі будзе заключаны мір з пэўнымі, так сказаць, кампраміснымі там з'явамі, то павінна пастаўлена быць пытанне, што расійскае войска і базы не павінны быць у Беларусі. Беларуская тэрыторыя павінна быць зонай міру. Варыянт эскалацыі, калі ён будзе, вы таксама гэты варыянт разглядаеце. Ну, вы ж самі сказалі, што расейцы разглядаюць Беларусь як вайсковы плацдарм. Лагічна, што з гэтага вайсковага плацдарму могуць быць наступы вайсковыя. Вось, магчыма, вы чулі пра гісторыю, нібыта праз польска-беларускую мяжу ехала машына, паўтонны выбухоўкі, ехала ў Крэмль Пуціна падрываць. Значыцца, знайшлі эту выбухоўку, Лукашенка стэлефануваўся нібыта з гэтай нагоды з Пуцінам, абмяркоўвалі вучэнні Захад 2025, якія маюць адбыцца ўжо праз 5 месяцаў. То бок кантынгенты могуць расійскія ў Беларусь вярнуцца, так? Такія буйныя. Можа быць, это рыхтуецца вайсковая агрэсія, ніхто гэтага не ведае. Нашыя людзі спадзяюцца, што калі расейцы скарыстаюць Беларусь як вайсковы плацдарм, ну што маскавіты яны да беларусаў інакш ставяцца, што не будуць беларусаў мабілізоўваць і на вайну гарматным мясам. Як можа быць? Ці ёсць рызыкі для нашых людзей? Другі раз увайсці в адную і тую ваду цяжка. Думаю, што гэты варыянт, які быў у 22 годзе, калі напалі на Кіеў, ён не паўторыцца. Будзе нейкі другі варыянт. Таму што калі яны зноў палезуць на гэты варыянт, то яны рызыкуюць мець вялікі супраціў. І міжнародны, і ўнутраны. Зараз усе тыя разважання, що там на Польшу нападуць, на Прыбалтыку, это глупства. Расія не да гэтага, кажуць, не да жыру, будь бы жыву. Вот. І пакуль што гэтага не будзе. Вот. Іншая справа, што можна меркаваць, што калі, скажам, будзе заключаны мір і Расіі дадуць перадыхнуць, ну то потым яна пачне зноў. Таму вот гэты мір, які магчымы ў прынцыпе, вось, калі будзе заключаны мір на нейкі час, калі это будзе звязана з другаснымі санкцыямі, то эфект можа быць пераламана это ўсё. І мір можа быць на лепшых умовах для Украіны. Это зноў толькі домыслы. Таму што я адчуваю, што я добра ведаю псіхалогію такого чалавека, як Пуцін, і псіхалогію маскалёў, і той публікі, якая вакол Пуціна. Што яны гавораць, што яны пішуць. Я ўжо не кажу пра ўсіх тых дугіных і ўсё. І калі мір такі будзе заключаны, то это будзе толькі на нейкі кароткі час. У гэты час Лукашенка гучаць ад яго заявы неаднаразова. І там розным блогерам у інтэрв'ю буду з беглымі праблему вырашаць, каб дадому вярталіся. І рэпрэсіўны клімат буду пацяпляць, вот ужо прама зараз займаюся гэтымі пытаннямі. Но амерыканцы ў яго пыталіся: збіраешся? Збіраюся. Вот у Нью-Йорк Таймс такая вось зацемка была па выніку візіта чалавека з Амерыкі. І так далей. Ну, тэндэнцыі такія, што нават пачобу-то не могуць выпусціць. Так? Но это ж дзеянні невыгадныя для Лукашэнкі. Яны ж хочуць дыверсіфікацыю экспарта і так далей. Нават з мігрантамі ўжо чакаюць, што будзе новая мігранцкая хваля. Гэта хто? Гэта Лукашенка? Ці гэта вось гэтыя пракрамлёўскія генералы, якіх вот у Беларусі, якія ўжо шмат год і не могуць іх замяніць, прыглядаюць за Лукашэнкам, каб ён тут не рабіў нейкіх манеўраў. І ў Беларусі ўвогуле сітуацыя, ці то двоеўладдзя, ці то Лукашенка вось ужо не дыктатар, не даюць яму крок уступіць. Як вы это бачыце? Лукашенка залежны ад Пуціны, ад газу і ад нафты. І ад крэдытаў. І калі ён нешта робіць не так, яму пра гэта нагадваюць. А ў яму больш няма куды дзявацца. Таму гэта сабачка, якого трымаюць за ашыйнік. І трэба разумець, як ён сябе паводзіць. Вот. Таму у гэтай сітуацыі, калі ён першы будзе праяўляць
некую актыўнасць з захадам, там кантакты, ўсё. Яму тут жа паківаюць пальцамі, ён вінаваты, яго ініцыятыва. Таму ініцыятыва павінна пайсці адтуль, і пра гэтую ініцыятыву, З еўразвяза. безумоўна, альбо d'Амерыкі, павінны даведацца. Тады, скажем, калі Путин будет ведать, что эта инициатива пошла, ну так я же должен как-то ответить. Разумеется, яны не кидают шарик Лукашенко. Они просто списали разом с народом. А справа ідзе про народ. Лукашенко у любой ситуации кажу, что ці вы его до себе загорнете, ці ён там, и он все равно пойдзе под суд. Это никуды... Другая сусветная война показывает. Все эти сателлиты с Гитлером, якія потом перебывалися, все равно они пошли под суд. Вот. Тому хай він перебувається, бо треба народ ратаваць, країну ратаваць. Для Європи важна это уметь Беларусь і гэты плацдарм. Калі гэта будзе еўрапейская краіна і будзе демілітарызаваная зона, вайны не будзе. Все, канчаецца, кажуць, гэта. Вот. Таму гэта вельмі важны момант. Ну, я паўтараю зноў, у Еўропе няма палітыкаў, гэта бюрократыя. Такую самую фразу выказаў палітолог Дмітрый Балкунец і прывёў прыклад Урсулы фон дер Ляйн, кіраўніцы Еўракамісіі. Вось на што ён звярнуў увагу. Паглядзіце на дзеянні Урсулы фон дер Ляйн і яе кабінета. Яна вось некалькі дзён таму была ў Узбекістане. Яна там фотаздымкі рабіла з кіраўніком Туркменістана, Таджикістана. Гэта вельмі жорсткія аўтарытарныя рэжымы, дзе таксама ёсць палітвязні, дзе няма ніякіх выбараў. Дарэчы, яна ж фотаграфавалася з Лукашенко, фон дер Ляйн. Быў саміт экалагічны. І там быў Лукашенко, была фон дер Ляйн. І што вы думаеце, фон дер Ляйн спытала ў Лукашенка наконт палітвязняў? Не. У ёй нават у галаве такога пытання не было. Нам сёння ўвогуле дарэчна казаць пра нейкую будучыню Беларусі ў еўразвязе, ці гэта ўжо ўсё, это пытанне не варта нават падымаць. Ну не, это важнейшее пытанне. Мы еўрапейцы. Мы краіна Паўночнай Еўропы. І прытым вялікая краіна, якая была самай вялікай у сярэднявеччы. Што было большае за Вялікае княства Літоўскай Еўропы? Нічога. Я ўжо не кажу пра культуру, пра ўзровень юрыспрудэнцыі і так далей. Не кажучы пра то, што фактычна ў нас была шляхецкая дэмакратыя. Выбіралі, што ім быў. Это дзе гэта было? У Францыі? Пры Людовіках? Абсолютная монархия? Ну, потому что это все ерунда. Ясно, что это... Не будем говорить про Францию. Вот. Так вот, для нас это вельми важно. Вот. И нам отстоять нашу незалежность, нашу субъектность палітычную. Ось, пакуль ёсць наш народ, мы гэта можам. Ёсць такі лозунг, ён быў у Чэхаў некалі ў акупаваных краін. Мы помаўчым, как потым перамагчы. Вот. Таму трэба, бо сіла там, у Беларусі, за мяжой, нічого няма такого, каб паўплывала менавіта адсюль. Падтрымка можа быць. Самае важнае ўнутры краіны. Так, і наш глядач 90% Зенон Станіславович унутры Беларусі. Я вот часам спатыкаюся з людзьмі з Беларусі. Першае пытанне, якое я хочу даведацца. Як вот людзі на вуліцах, у магазине, в тролейбусе, як яны, у асноўным маўчаць. Сталі меней смяяцца, ўсё асноўна маўчаць. Но калі чалавек маўчыць, то ж ведае, чаму маўчыць. Мы жылі пры Савецкім Саюзе, тое самае, мы разумелі, што это. Ось. Таму нічога з этого не будзе. Пацерпяць тыя людзі, якіх арыштавалі, якія сядзяць, якія ўцяклі, яны церпяць. Но з беларускім народам нічога ў вас, панове маскоўцы, не атрымаецца. 200 гадоў мы жылі пад гэтым прэсам і выжылі. І падняліся. І ўсё, я вам скажу, мяне ў 80-е гады, і раней яшчэ, 80-е, цягалі на допыты ў КДБ. Ну, пісалі там на мяне всякие інстытуце. Вот. І адзін пры допыце кажа, што вы пырхаетесь, молодой человек. Беларуси уже нет и никогда не будет. Уже все. Что вы здесь говорите? Знаете, яны думали, что уже концы, все, школа закрыта. Комсомольская, КДБ. Да, яны думали, что все, Беларуси нет, и что вот это сам. И что атрымалася?
Вот так вот. Пры тым у хуткім І часе. хуткім часам. Адраджэння і прывет. Таму, знаеце, беларус это не той чалавек, які ён вельмі складаны чалавек. Я паўтараю зноў, беларус не пойдзе класці жывот за Лукашэнку. Ну не пойдзе, Лукашенко это разумее. На што яму это патрэбна? Там усякія разважанні, будзе там грамадзянская вайна, то все чепуха. Все то не будзе. Вось. І я памятаю 90-е гады. Ох, якая была прапаганда савецкая. Можа, это першы рэферэндум у сакавіку 91-го года. А раптам мільён быў супраць Савецкага Саюза. А прапаганда была такая, это просто, здаецца, ну такі ўжо колас стаіць, такая сіла, і такая армія тут стаіць, ракеты балістычныя, ну што ты? І што атрымалася? Все посыпалася. Зенон Станіславович, пытанне знутры краіны да вас, ад людзей. З еўразвязам зразумела. Можа быць, адумаюцца, зменяць стратэгію, там ужо ўлады мяняюцца ў той жа Нямецчыне. Ключавая дзяржава для еўразвяза. Ну вось, пэўныя людзі ўнутры Беларусі звязваюць свае спадзевы з Кітаем. От няма нікому да Беларусі справы, еўразвязу, Амерыцы да Украіны няма. Ну так, такія наратывы ў медыях. Што там да Беларусі, так? Расеі справа ёсць карыстаць як вайсковы плацдарм. Кітаю справы ёсць, мэтаў транзіту, так звяртаюць яны на Беларусь увагу. А можа быць, Кітай нашае выратаванне? Вось вайскова-палітычны хаўрус з Кітаем, кітайцы далёка, вось гэта абароніць суверэнітэт Беларусі. Што вы думаеце пра гэта? Ну, я думаю, что это жарт. Потому что, ну, серьезно это не можно говорить. Для Китая Беларусь, как стратегичный плацдарм гандлёвый, вельми важно. Вот. И пакуль што яны з Расіяй камунікуюць, яны не хочуць тут адзін аднаму перашкаджаць. Ну, і як бы трошки атрымліваецца. Вот. Але, калі б, скажем, здарылася сітуацыя, што дамінаваў бы толькі Кітай, і тут не было б ніякай сілы, то будучыню можна прадбачыць вельмі проста. Сюды проста заселіць кітайцаў. Нас вельмі мала, іх 1,5 мільярда. Вот. Через інвестыцыі, через усё. Ну, вядома, як Кітай робіць, як яны ў Панаме апынуліся. Вот. Раптам нечакана. В 99-м годзе толькі ж аддалі Панаму амерыканцы. І вот за гэты час там ужо 2 тэрміналы ўжо кітайцы. Вот. І Трамп тут пачаў біць у званы. Вот. Таму гэта сітуацыя з Кітаем, яна вельмі небяспечная, яна сітуацыйная, звязана з расійскай акупацыяй і звязана з жаданнем Лукашэнкі, ну, неяк ацалець паміж двух патронаў. І ўсё. Наша будучыня якраз не з імі. Наша будучыня вот цяпер адкрылася невялічкае, як цяпер кажуць, в акно магчымасцяў. Яно не рэалізавана абсалютна. Это Трамп. Рэформы, якія ідуць, і сутнасць палітыкі штатаў цяпер, это палітыка бізнесмена. Это палітыка чалавека, які не з'яўляецца... Байден 55 гадоў, ён нічым не займаўся. Он весь час быў у палітыцы. Прафесійны палітык. Да, прафесійны палітык. Ён не ведае жыцця. Ён вот быў палітыкам весь час, то сенатарам, то тым, то тым. А Трамп это практык. Это чалавек, які некалькі разоў банкротства цярпеў. Ён чалавек, які ведае эканоміку і ведае бізнес. Ох, пасыплецца, Зенон Станіславович, каментары зараз. Столькі бэйсця Трампа. Мне это не цікавіць. То, што там сыпляцца, Трамп усё робіць правільна, ён перамагае. А да Беларусі спраў яму няма. Таксама так усім падаецца. Не, дык хай ім падаецца як хоча. Ну, на што на это звяртаць, што не мае ніякого значэння. Прапаганда, всякие там воплі, ўсё, яны не маюць ніякого значэння. Мае значэнне тое, што 2 красавіка Трамп увёў тарыфы. Вот и мае значэнне. Это пайшло. Як это нам можа стаць в акном магчымасцяў для Беларусі? Ну, таму што в акно магчымасцяў можа быць такое. Што мы можам прапанаваць еўразвязу? Нічога.
Разумеете, и вот отрымливается, что мы хорошие, мы хочем за демократию, и Еўразвяз вот тут даваў гранты, а тыя, што былі гранты, ну тут уже, значит, правы чалавека, вот усё. Вот тут стварылі вось гэты маразм. Экология. Да. Это все это то самое, что там климат. Это все придуманные левацкие такие, ну, неіснуючыя з'явы. Ну, хай бы Нічого з нормально кліматам не было всё з адбываецца. кліматам. То з кліматам адбываецца тое самае, што мільён гадоў таму. Ёсць пэўныя цыклы ў зямлі, якія адбываюць. Экалогія ёсць праблема, а з кліматам нічога не адбываецца. Все это ерунда. Стварылі ідэалогію з клімата, з этого самого. Добра, не будзем об этом. Дык вот, наконт таго, што это можа быць. Мы можам Амерыку зацікавіць інвестыцыямі. Калі б мы былі вольныя Беларусі, калі б, скажем, ну, ад мяне это залежала, калі б я быў бы там прэзідэнтам ці прэм'ер-міністрам, бо я супраць таго, каб прэзідэнт быў, то мы можам толькі такім чынам прапанаваць інвестыцыі у калійныя солі. Это каля 7 мільярдаў. Это добра. Можам яшчэ другія галіны у нас ёсць. У нас таксама ёсць і тыя вот рэдказямельныя расолы. Я, правда, не хочу тут шмат гаварыць, бо я толькі знаю са слоў геолагаў. Это трэба пытанне больш глыбока паглядзець. Гэта вельмі важна. И запасы питной воды. Прытым наша пітная вода, яна артезіянская, она вельмі далёка. Там ніякіх бактэрый. Это то, что это той ресурс, які будзе даражэй за нафту. Вот. Пасля 35-го года докладно. Так, і у нас велізарнейшыя запасы. У часы Савецкага Саюза шлагбаумы машыны мылі этой вадой з артезіянскіх. Потым, правда, спынілі, там ужо, напэўна, дадумаліся трохі. Ну, вот. Таму магчымасць такая, і калі мы дадзім магчымасць амерыканскаму бізнесу, амерыканскаму капіталу, засці ў Беларусь, каб яны мелі прытым, не трэба дзешавіцца. Дайце, кажуць, ну, выгадныя магчымасці. Вот. Это яны ўсё пабудуюць. Мы не зможам, нам трэба дзесяцігоддзі пры нашым доўгу, які натварыў Лукашенко. Яны ўсё пабудуюць. Яны будуць атрымліваць выгаду. Прытым, дамова можа быць на пэўны тэрмін заключана, з пэўнымі, як кажуць, расцяжкамі. Это ўсё можна. Там, дзе будзе амерыканскі бізнес, амерыканскі капітал, амерыканская выгода, там будзе іхны інтэрас. І тут ужо яны будуць зацікаўлены, каб тут расійскае войска не стаяла, і базы расійскія не былі. Вот это і ёсць нармальная глобалізацыя, а не тая вот левацкая вот глобалізацыя, вот, дзе, як кажуць, дайшло да карупцыі неверагоднай, стварэння ўсякіх сінякур і падаўлення чалавечай волі, чалавечай свядомасці, дыктат. То, што хоча знішчыць Трамп і нішчыць это. З гэтымі уладамі, з гэтай Амерыкай можна весці перамовы, і гэта будзе аснова нашай незалежнасці. Але як дайсці да іх, калі той Трамп, можа быць, пра Беларусь не чуў? Ёсць такія меркаванні. Каб яны зразумелі важнасць нашай... Не, чуў яго Кушнір взяць з Беларусі. Свае людзі. І пэўныя, ну не кангрэсмены, но рэспубліканцы. Не, чуў, ён это ведае, просто ён прагматычны чалавек, яму трэба здзелка, ён глядзіць, ну, бачыш, як з Украінай адбываецца. Вот. С украинцам не трэба бояться, конечно, это добро, калі они туды зойдут с инвестициями. Это не значит, что там будут брать это Украину. Ну, это не хочу я, это ихние проблемы, хай вырашаюць. Але гэта добра у ситуации, калі вот этот монстр, калі это Россия сядзіць. Это добра. Вот. Таму мы говорим адцягнена, бо это мы говорим тады, калі б я быў прэм'ер-міністрам, допустим, так? Ну, гэтага няма. Реально ёсць рэжым Лукашэнкі, падначалены Пуціну, які праводзіць пуцінскую акупацыйную рукасіфікатарскую палітыку, які хоча захаваць сваю ўладу і шукае нейкія люфты для свайго, так сказаць, ну, больш вольных паводзін. Так вот, я б, кажу, не быў бы супраць, калі б гэты рэжым Лукашэнкі, калі б амерыканцы находзілі магчымасць прыцягваць яго ў заходні свет.
Это трэба рабіць для нашай дзяржавы, для незалежнасці, для народа. Это трэба рабіць. І адцягвацца ад Крамля. Адцягвайце яго ад Крамля, адцягвайце ад Пуціна. Ён сваё атрымае, но адцягвайце яго. І яны маюць такія магчымасці, но з іхнага боку павінна быць ініцыятыва. І ініцыятыва адразу. Окей, што адбываецца? У вас там 2000 ці колькі, 1500 палітвязняў. Здымаем санкцыі з Беларусь-Калія, з Белаві, выпускайце ўсіх. Выпускайце ўсіх. Вот. І узнікне праблема, узнікне і з Расіяй, і з Пуціным. Все, это робіцца праблема ўжо міжнароднай. Это вельмі важна, но гэта ж не ставіцца. Прыехалі 3 чалавекі, там пагаварылі трошачкі, вот, празандзіравалі глебу і паехалі, таму што не галоўнае для іх Беларусь, для іх галоўная Украіна і галоўныя тарыфы. Притым тарыфы на першым месцы, а потым ідзе Украіна. Для Байда, для Трампа это такім чынам. Таму нават пры гэтай сітуацыі, калі будзе ініцыятыва з боку Амерыкі, калі яны пойдуць да гэтага, такое тут слово, дыктатара, ось, але трэба, ну, рэальнай улады, акрамя этого, няма. Ён ёсць рэальная ўлада, ён дыктатар, ён знішчае свой народ, усё, но это рэальная ўлада. Вот. І у палітыцы, асабліва вайной, трэба гэта ўлічваць. Таму думаю, што якраз тут ёсць вот такі чалавек, Трамп, які вот прагматык у гэтым сэнсе, і ён гэта можа разумець. Здаецца, Наталья Петкевіч ужо праводзіць пэўную кампанію, каб нешта падобнае даносіць да Трампа. Хай робяць, бо ў гэтай, паўтараю, эта вайна, яна павінна нечым кончыцца. І ў гэтай вайне мы можам трапіць як разменная манета. Мы можам трапіць у сферу расійскага ўплыву, страцім незалежнасць. І тады гэта для нас катастрофа. Таму зараз трэба усе магчымасці дыпламатычныя, ўсё выкарыстоўваць для таго, каб адарваць Беларусь ад Пуціна, ад Расіі, каб Беларусь бліжэй была б да Еўропы, да дэмакратыі, да заходняга свету. Трэба не спыняць кантакты гандлёвыя, наадварот. Было такое моднае слово ў 20-21 годзе перамены. І вы рэдкі чалавек, які ўвогуле сёння ўжываеце это слово перамены. Вы верыце ў гэта, што такое можа здарыцца ў Беларусі у кароткатэрміновай, у сярэднятэрміновай перспектывах? Не, так яны абавязкова будуць. Яны будуць абавязкова. Так жыццё пабудавана, не трэба ніякой веры мець. Проста трэба ведаць, як пабудавана жыццё. Народ вечны, а чалавек абмежаваны сваім лёсам. 70, 80, 100 гадоў. Всё. Вот. Таму ніякая дыктатура, ніякая, можа быць усяляк, але гэта ўсё абавязкова пераменіцца ў бліжэйшым часе. Нават калі не будзе нейкіх, кардынальных такіх, падзей, звязаных, з ламаннем нейкіх існуючых парадкаў. Нават калі гэтага не будзе, яно пераменіцца ўсё роўна. Трэба, як кітайцы, глядзець наперад і ўмець чакаць. Вот. Таму я заўсёды, гляджу аптымістычна, ёсць наш народ, ён разумны, ён сцяўся, ён мае свае думкі, ён працавіты. Вот. Цяжка яму, гэта пойдзе на яго, каб это не прапала, ён жа зробіць вывады. Людзі зробяць вывады з таго, што было. Разумееце? Таму з гэтай страшнай дыктатуры, з гэтага жахлівага рэжыму, што адбылося, нацыя павінна выйсці лепшай. Мы шмат страцілі, эліты, ўсё, в цэлым нацыя павінна выйсці лепшай. Яна набыла вопыт, як не трэба жыць, як не трэба рабіць і як супраціўляцца. І яна ў гэтай сітуацыі цяжко, яна выжывае. Разумееце, яна выжывае, нацыя наша. Вот. Таму пытанне часу. Зараз я ўжо не хачу паўтарацца, як унутры людзі павінны сябе захоўваць сваю той ж самасць, культуру, мову, ўсё. І як дапамагаць тут, бо тут жа нас таксама вельмі шмат людзей. Праўда, бальшыня тых, што паехалі, я назіраю, яны ўдзельнічалі ў дэманстрацыях, яны паддаліся, так сказаць, усё, яны як былі саўкамі.
Цяпер яны тут такія самыя саўкеі, таму што это ўжо ўсё прайшло. Але тым не менш, бачыце, у людзей, калі пачаўся нейкі выбар, яны зрабілі выбар для свабоды. Пайшлі ўсё-такі на вуліцы. І калі б гэта здарылася, то была б зусім другая гісторыя. Яна яшчэ будзе. І будзе вельмі хутка. Я думаю, що я в ёй паўдзельнічаю. Шановні глядачі, ці верыце вы, што хутка будзе наступны акт? Зянон Станіславович, дзякую вам за ўдзел. Жыве Беларусь. Жыве вечна.